Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ісус корміць тысячы людзей. Ісус і ягоныя вучні стаміліся. Ім патрэбна было ціхае месца для адпачынку. Яны селі ў човен і адплылі ад берагу. Уздоўж берагу за чаўном ішоў натоўп. Больш за 5000 чалавек прыйшлі паглядзець на Сына Божага. Ісус хацеў дапамагчы ім, хоць і быў стомлены. Ён выйшаў з чаўна і пачаў дабраслаўляць і аздараўляць людзей. Напрыканцы дня вучні сказалі Ісусу: «Ужо позна, гэтыя людзі павінны ісці дадому, каб павячэраць». Ісус адказаў: «Вы накарміце іх. Паглядзіце, ці ёсць тут нейкая ежа». У аднаго хлопчыка было 5 хлябоў і 2 маленькія рыбкі. Ісус сказаў: «Прывядзіце хлопчыка да мяне». Вучні запыталіся: «Як столькі людзей могуць наесціся такой маленькай колькасцю ежы?» Ісус сказаў: «Пабачыце, скажыце людзям, каб яны селі». Тады Ісус узяў хлеб і падзякаваў Богу. Ягоныя вучні раздавалі ўсім хлеб і рыбу. Апосталы былі здзіўленыя, калі ўбачылі, што засталося яшчэ 12 кашоў ежы.